Дзень праваслаўнай кнігі ва ўсіх епархіях Беларускай праваслаўнай царквы праводзіцца з 2011 года і прымеркаваны ён да ўспамінаў выдання Францыскам Скарынам першай на ўсходнеславянскіх землях друкаванай Бібліі і выданню ў 1564 годзе выхадцамі з беларускіх земляў Іванам Фёдаровым і Пятром Мсціслаўцам кнігі «Апостал», якая стала першай друкаванай кнігай у Маскоўскім царстве. У прывітальным слове удзельнікам урачыстасці ад епіскапа Маладзечанскага і Стаўбцоўскага Паўла чырвонай ніткай праходзіла думка пра актуальнасць духоўнай асветы для людзей. Не секрет, что книга находится в отношениях жесткой конкуренции с компьютером. Современный человек не стал читать меньше, но читает он все чаще с монитора, чем с книжных страниц. И все же есть одна немаловажная область, где электронный носитель проигрывает книге. Это сфера эстетики. Красота книги является ответом на функциональность компьютера. Православного книгоиздателя это тоже касается и в теории, и что радует на практике. Старэйшыя пакаленні памятаюць, як за савецкім часам практычна немагчыма было ў кнігарнях і храмах што-небудзь набыць з духоўнай літаратуры для дома і сям'і. Сёння ж нават у самых невялікіх прыходах храмаў створаны і бібліятэчкі, і без праблем можна купіць кнігу на царкоўную тэматыку як для дзяцей, так і дарослых. Але сёння не стаіць задача супрацьпаставіць духоўную літаратуру тым жа выданням класічных твораў розных жанраў. Чытанне кніг – гэта занятак, які патрабуе разумовай працы, а добрыя аповесці і апавяданні заўсёды падкажуць і адказы на розныя пытанні чытачам ва ўсе часы эпохі. Во всех уголках нашей страны проходят православные чтения, выставки, проходят мастер-классы, проходят семинары. И все это направлено на то, чтобы мы ценили наше слово, наше православное слово. В рамках союзного государства, вот я совсем недавно сложила свои полномочия, но была членом комиссии, скажем так, союзного государства, где работала с депутатами России. И хочу сказать, что было такое принято предложение, чтобы даже разработать концепцию духовной безопасности. Біблейскія сюжэты натхнялі літаратараў, кампазітараў, жывапісцаў. Традыцыйна ў дзень праваслаўнай кнігі падводзяцца і вынікі конкурсу сярод юных мастакоў Маладзечанскай епархіі «Прыгажосць Божага свету». Усе ўдзельнікі атрымалі дыпломы і памятныя падарункі, а работы 13 пераможцаў адпраўляюцца на чарговы этап творчага турніру. Нарисовала его работу «Поцелуй Иуды». Нарисовала я, кстати, слово достаточно недолго, всего дня 2, наверное. А на этой работе я хотела изобразить, всем известный сюжет предательства и, можно сказать, любви к своему собрату. Я считаю, что данный сюжет вообще очень часто встречается в нашей жизни, начиная от того, что даже самые близкие люди предают свою семью, родственников и даже обыкновенных друзей. Поэтому я посчитала, что будет правильно изобразить его, так как он достаточно поучительный. Я прислуживаю алтарникам в храме Иоанна Предтечи в агрогородке Лихновичи. Я каждый год участвую в конкурсе «Красота Божьего мира». В этот раз я нарисовал свой родной храм. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.